Сёння на некаторых інтэрнэт-рэсурсах з'явіліся каментары старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі адносна тых пастановаў, якія былі прыняты на сённяшнім паседжанні. І адна з гэтых пастанов датычыцца парадку фармавання выбарчых камісіяў. Паводле старшыні Цэнтральнай выбарчай камісіі, зараз гэта фармаванне павінна адбывацца з абмеркаваннем кандыдатур і рэйтынгавым галасаваннем, каб прадстаўнікі апазіцыйных партый зараз разумелі, чаму яны не будуць выключаны ў склад камісій. Таму я мяркую, што прагрэс тут проста відавочны. Калі раней яны не разумелі, чаму іх туды не ўключаюць, то зараз яны гэта будуць разумець.